Давайте будем шчырымі, ніякіх выбараў няма. Будзе ваенная аперацыя. Ваенная аперацыя Лукашэнкі па захопе ўлады. Мы бачым, што ніякіх умоваў для правядзення галасавання, для назірання не створана. Наадварот, Лукашенко зачышчае ўсё жывое. Альтэрнатыўнымі кандыдатамі прызначыў свой фан-клуб, якія ідуць на гэтае галасаванне толькі каб падтрымаць фюрэра. Таму нашая з вами задача не прызнаваць гэтыя выбары і заклікаць міжнародную супольнасць, не прызнаваць ні ў якім разе гэтыя выбары за свабодныя і справядлівыя. Калі вы хочаце выказаць пратэст, ставіць супраць усіх. Заклікайце вашых знаёмых, сяброў рабіць тое самае. Бальшыня беларусаў разумеюць, што ў краіне пануе тэрор. Дыктатар не служыць інтарэсам беларускага народу, а служыць інтарэсам Пуціна, уцягвае Беларусь у вайну. На нашых вачах адбываецца знішчэнне грамадзянскай супольнасці, любой ініцыятывы. І нават чыноўнікі, якія працуюць, яны трымаюцца за свае месцы ад страху страціць свае пасады. Рэжым узмацняе рэпрэсіі, таму што разумее, калі ён спыніць гэтыя рэпрэсіі нават на дзень, на тыдзень, што людзі зноў могуць выйсці на вуліцы. Таму будзем шчырымі, выбараў няма. Всё тое, што навязвае нам Лукашенко, рускі мір, рэпрэсіі, ізаляцыю, гэта здрада Беларусі. Беларусы годныя і заслугоўваюць лепшага. Лепшае жыцця і сапраўдных свабодных выбараў. Менавіта з гэтымі, з поклічамі людзі выходзілі ў 2020 годзе на вуліцы. Менавіта за гэта мы змагаемся ўсе 4 гады. За нармальныя свабодныя выбары, дзе ў людзей будзе магчымасць выразіць сваю нязгоду, выбраць свайго кандыдата, у рэшце рэшт сказаць тое, што яны сапраўды думаюць. Я хацеў бы пабачыць такія выбары, дзе будзе поўны спектр розных кандыдатаў з рознымі праграмамі, з рознымі ідэалогіямі, і дзе яны будуць спаборнічаць у сапраўднай, нармальнай, канкурэнтнай выбарчай кампаніі. Беларусы заслугоўваюць лепшае хаця б таму, што мы нармальны, сучасны еўрапейскі народ. І як бы нас не спрабаваў рэжым пераканаць, што мы там рускія, гэта наш адзіны лёс, у нас там саюзная дзяржава і іншыя там адгаворкі. Мы еўрапейцы. І мы заслугоўваем жыць так, як жывуць людзі ў Польшчы, ў Нямецчыне, Францыі. Мы нічым не горшыя за іх. Таму не верце ўсёй гэтай хлуслівай прапагандзе. Мы з вами заслугоўваем лепшае жыцця. Я не ведаю, калі прыйдуць перамены ў Беларусі, як гэтыя перамены адбудуцца, як гэта будзе выглядаць. Вельмі шмат невядомага зараз. На фоне вайны, у якую рэжым нас уцягвае, на фоне крызісаў, які адбываюцца ў свеце. Але я ведаю, што мы з вами павінны проста крок за крокам ісці да гэтай мэты, рабіць сваю справу, пашыраць сваю супольнасць, захоўваць тую пазітыўную энергію, з якой мы і ў 2020 годзе выходзілі на вуліцу, і з якой мы зараз працягваем нашу працу. Мы з вами заслугоўваем лепшае.